усіх святых, беззаганнае зачацце Панны Марыі, это вот 8 снежня. Ну, ось такія абавязковыя урачыстасці, а можа штосьці выпала цяпер з памяці. Яны могуць на нядзелю папасці, а могуць не. Некаторыя, як, напрыклад, у небаўшэсце Пана, яно залежыць ад даты Пасхі. І таму это рухомая урачыстасць, напрыклад. Тыя, што залежыць ад даты Пасхі урачыстасці, яны звычайна на нядзелі пападаюць. Сама Пасха, потым Пяцідзясятніца, яны на нядзелі пападаюць, таму тут можна проста казаць нядзелі абавязковай урачыстасці, маючы на ўвазе гэтую запаведь. Выканаць абавязак быць на святой імшы у нядзелю ці абавязковую урачыстасць можна, прыйшоўшы на імшу вечарам папярэдняга дня. Ось як сёння, субота вечарам, калі мы былі б сёння вечарам на імшы, то ўжо можна у нядзелю не ісці тады. Ужо запаведь выкананая, разумееце. Так званая вігілія, звычайна яны і служацца гэтай імшы вігіліі вечарам папярэдняга дня. У юдэяў было прынята дзень дзяліць не так, як мы суткі дзелім ад апоўначы да апоўначы, ад 0 до 24, ну, 0 до 0, ад апоўначы да апоўначы. А ў іх дзялілася суткі так, як дзень зайшоў, як сонца зайшло, то як бы пачынаецца ўжо новы дзень, новыя суткі. І гэта перайшло потым у хрысціянскую літургію. Мы нядзелю і важныя ўрачыстасці пачынаем святкаваць вечарам папярэдняга дня. Як бы ўжо сёння тут вячэрняй імшой, хоць сёння субота календарная, пачынаецца святкаванне нядзелі. І так пра ўрачыстасці можна гаварыць. І таму, асабліва калі мы ведаем, што ў нядзелю чымсьці будзем занятыя, то в суботу пайсці тады на імшу. І гэта выкананне абавязку быць на нядзельнай імшы. Ці калі урачыстасць у нас 25 снежня, а вот што я забыл, 25 снежня нараджэнне Пана, калі мы ўжо былі 24 вечарам на імшы, то мы выканалі абавязак. Што не значыць, што не трэба ісці 25-го. Можна пайсці, это будзе карысна, але вот мінімум, разумееце, пад санкцыяй цяжкага граху, гэта альбо сама ўрачыстасць, альбо вечар папярэдняга дня, альбо сама нядзеля, альбо субота вечар. Што такое вечар? Як бы тут хто як кажа, але зразумела, што 6 гадзін, 7 гадзін это вечар. Пасля абеду это ўжо як бы такая, умоўна кажучы, вячэрняя пара. І нават калі эта імша будзе не з нядзелі у суботу вечарам, можа быць так, што ёсць касцёл, дзе ў суботу вечарам імша яшчэ не з нядзелі, а мы на ёй былі. Усё адно абавязак быць на імшы мы выконваем. Не заблыталіся? Значыць, быць на імшы мы абавязаны ў нядзелю, прадпісаныя ўрачыстасці. Калі б мы прыйшлі вечарам папярэдняга дня, то выконваецца запаведь усё адно. Неважна нават з якога фармуляру святар служыць. Ці з нядзельнага ўжо, ці яшчэ не. Вось. Можна і в суботу вечарам пайсці зноў у нядзелю. Я кажу, што прадпісанне касцёльна это мінімум. Вось. Я памятаю, быў у Вялікай Брытаніі гадоў 12 назад, і прыгледзецца мяне паслалі месяц там жыць у парафіі. Як там выглядае жыццё касцёла, можа пераняць нейкі вопыт. Вось такая камандзіроўка у мяне была, скажем так. І там у парафіі была, і святар заўсёды казаў, у нас у парафіі 2 нядзельныя імшы. У суботу ў 18 гадзін, у нядзелю ў 10. Яны ўжо нядзельныя імшы. І палавіна парафіі з тых, хто хадзіў на імшу, хадзіла в суботу вечарам, а другая палавіна хадзіла у нядзелю раніцай. Тут у стаўцах это бачна. Ёсць субота вечарам, і многія прыходзяць в суботу вечарам, это ўжо выконваецца абавязак быць на нядзельнай імшы. Я думаю, што не заблыталіся вы з гэтай суботай вечарам. Часцей за ўсё людзі, асабліва ў суботу вечарам, яны выбіраюць, каб выканаць запаведь, пайсці тады. І гэта вельмі добра, асабліва тады, калі ў нас нядзелю штосьці ёсць.
А што ў нас можа быць? Што нам можа перашкодзіць быць на імшы? Магчыма, мы будзем у дарозе. Альбо, магчыма, мы занятыя нейкай працай. Запаведь то кажа, не выконваць у гэтай не толькі быць на імшы, але не выконваць неабавязковую працу. Ёсць працы, якія не могуць быць перанесеныя на іншы дзень. Хтосьці працуе, не ведаю, лекар, хуткая дапамога, яна ж працуе пастаянна. Нельга сказаць, што там нядзелю не хварэйце. Не хварэйце ў нядзелю. Што вы захварэлі? Што вам кепска стала ў нядзелю? Так ж не скажам. І гэтыя людзі павінны працаваць. Альбо пажарная служба, міністэрства па надзвычайнай сітуацыі, міліцыя таксама, бо хтосьці можа правапарадак парушаць і ў нядзелю. Людзі занятыя ў перавозках грузаў. Калі далёка трэба везці нейкі груз цэлы тыдзень, і ён тыдзень, калі так стаяў бы этот груз, можа сапсавацца, напрыклад. Вось, ёсць працы, якія нельга перанесці. І тады няма граху, і што не быў на імшы, калі не было, вось, ён быў на працы, калі быў час імшы, і в суботу вечарам, можа быць, такое дзяжурства стаяла ў гэтага медыка, што і ў суботу вечарам не папаў, і ў нядзелю. І працаваць павінен быў на сваёй рабоце. Тады няма маральнага граху. Тады няма граху. Касцёл не можа і не прымушае нас выконваць справы, якія немагчыма выканаць. Зноў жа, не можам мы хварэць па распісанні нейкім, што у суботу, каб у суботу ўсе адпачывалі. Іншая справа, ёсць працы, якія можна паставіць знак пытання, ці яны абавязковыя, я маю на ўвазе работы, абавязковыя ў нядзелю, там, напрыклад, прадавец у краме, ці яшчэ што-небудзь. Бы тэарэтычна можна было б не хадзіць у краму ў нядзелю, хадзіць у іншы дзень. І такому чалавеку параіць выбіраць такую работу, дзе не трэба было працаваць у нядзелю. Але бывае, што няма выхаду, няма выбару ў работы. Тут ужо таксама не было б такога асаблівага граху. Толькі такая работа трапілася, што вымушаны, не ведаю, прадаўцом працаваць у нядзелю. Вось, ці на рынку. Але было б ўсё ж такі добра пастарацца знайсці работу, зноў жа, калі это не такая работа, як медыкі, як пажарныя, чтоб не трэба было працаваць у нядзелю, ўсё ж такі. І хто мае свой бізнес, і я ведаю такіх людзей, адзін знаёмы мае СТО і рамантуе машыны, это яму належыць гэта СТО, то у яго СТО у нядзелю не працуе. Ён так вот арганізаваў усю работу, каб сярод тыдня пастарацца ўсё выканаць. І тут сапраўды работа, якую як бы тэарэтычна можна перанесці на панядзелак, на аўторак, на сераду, калі машына зламалася. Адна справа, што яна зламалася сярод леса зімой, хтосьці павінен прыехаць забраць нейкі эвакуатар, а іншая справа, калі яна зламалася каля дома і можна зрабіць это заўтра. То есть, разумееце, старацца не выконваць тую работу, тую працу у нядзелю і ўрачыстасці прадпісанай, якую можна перанесці на іншы дзень. Прадпісаныя ўрачыстасці зноў жа пападаюць сярод тыдня, Божае нараджэнне выходны, так, але ёсць сярод тыдня, і вы ўсе, напэўна, вымушаны ў нейкія ўрачыстасці ісці на работу, і ўжо не знойдзеце, напэўна, такой работы, дзе б можна было ўзяць на ўрачыстасць выходны. Таму няма тут граху, але пастарацца у хаце, дома не займацца такой працай, якую можна перанесці на заўтра ці раней выканаць. І пастарацца быць на імшы ў гэты дзень. Зноў жа, помніць, што можна прыйсці вечарам папярэдняга дня, ці з раніцы быць на імшы, ці вечарам на ўрачыстасці. Гэта ўсё ў свае планы упісаць, каб быць на імшы. Часамі бываюць, сапраўды няма аб'ектыўнай магчымасці быць на імшы, не толькі з-за работы. Можа быць, мы захварэлі, трапілі ў бальніцу, ці ў нас тэмпература, не пойдзем у касцёл, і каб іншых не заразіць таксама. Гэта аб'ектыўная прычына, што мы не былі на імшы. А ёсць прычыны наша лянота,
што мы неправільна запланавалі час. Адна справа, хто жыве ў мясцовасці, дзе няма касцёла і не можа даехаць, і не быў на імша. Іншая справа, што мы паленаваліся, напрыклад, ці кепска запланавалі свой час. І тут мы самі выхоўваем сваё сумленне так, каб яно ўмела нам падказаць, ці ёсць грэх, ці не ў дадзенай сітуацыі. Калі мы кажам вось канкрэтна пра ўдзел у імшы і невыкананне неабавязковай працы. Вось. Кажу, што ёсць такія людзі, нават якія стараюцца ежу згатаваць так у суботу вечарам, каб на нядзелю ўжо гэтым не займацца, мець больш свабоднага часу. Но это можа быць нейкі ўжо радыкальны прыклад. Вось. І нядзеля, навошта мы не займаемся неабавязковай працай? Мы этот час вызваляем не каб паленавацца, а каб прысвяціць яго на Божую хвалу і на тое, каб пабыць са сваёй сям'ёй. Не проста мы сэканомілі час, каб больш паглядзець тэлевізар. Ну, хоць часамі можна паглядзець тэлевізар ці ў інтэрнэце пасядзець. Але мы этот час эканомім, каб больш прысвяціць яго. Якраз мы сэканомілі час, нешта зрабілі не ў нядзелю, і ў нас ёсць магчымасць тады пайсці на імшу, ёсць магчымасць пабыць дома больш памаліцца, можа пісанне ўзяць у руку, часопіс пабожны на некалькі хвілін. І гэтым мы такую Божую хвалу аддаём у нядзелю. Аддаём Богу хвалу. Што яшчэ тут можна сказаць пра нядзелю і ўрачыстасці? Калі няма магчымасці быць па аб'ектыўнай прычыне на імшы, ну то паглядзець гэтую імшу. Вось тут трансляцыя ёсць у нашай парафіі праз інтэрнэт. Можна па радыё. Першы нацыянальны канал беларускага радыё у 8:15 у нядзелю. Трансляцыя імшы. 8:15, ну не можам, напрыклад, мы ў дарозе, то ў машыне паслухаць эту імшу. Я якраз адказаны за эту трансляцыю, і таму мы стараемся, каб і розныя святары цэлебравалі, каб казанне было добра падрыхтавана, каб это была такая імша, ну, скажем так, на ўзроўні. Кожная імша, яна асаблівая, але і цудоўная, цудадзейная, але каб і святар быў добра падрыхтаваны. Вось. Можна ў інтэрнэце знайсці розныя спосабы на Радыё Марыя па-беларуску паслухаць імшу. Старацца прысвяціць столькі часу тады на малітву, на чытанне пісання, колькі працягвалася святая імша. Ну, калі мы саму імшу паслухалі, то зразумела, мы былі такім чынам, пастараліся выканаць этот абавязак. Но этот дзейнічае толькі тады, калі у нас няма магчымасці быць на імшы фізічна ў касцёле. Але калі і паслухаць ужо не можам імшу, то пастарацца малітве прысвяціць у нядзелю і ўрачыстасць столькі часу, колькі б імша працягвалася. Прыкладна гадзіну імша працягваецца, то можна ж адкрыць інтэрнэт, паглядзець, якія чытанні сёння на імшы. Можа быць, і казанне некае знайсці, пачытаць. Ці проста адкрыць Біблію, пачытаць. Ружанец гаварыць, напрыклад. Старацца стока прысвяціць часу, колькі працягваецца імша. Зразумела, можа быць, это складана тады, калі не веду. Мы ў бальніцы, вялікая палата, і хтосьці шуміць там. Але калі захацець, то можна знайсці магчымасць. Я памятаю, як была эпідэмія коронавірусу. Я ляжаў у бальніцы, і там я і у палаце быў яшчэ адзін святар. Ну, тады многа так масава хварэлі, па-всякаму там можна было трапіць у бальніцу. І была адна парафіянка з чырвонага касцёла вось у этой інфекцыйным аддзяленні у іншай палаце. Яна прыходзіла і пастаянна этому ксяндзу на яго не попадала, што ідзёмце з намі, помолимся. В будні таксама это рабіла, не только ў нядзелю. І яны ішлі там на калідор і маліліся. І ўжо так попало, што яго выпісалі, і яна ўжо прыйшла, кажа, а яго няма, то вы ідзёмце з намі маліцца. І попало это, што нядзеля была. Яна, оказывается, так агітировала ўсіх з розных палат, то там я выйшаў на калідор, там 8 чалавек нас сабралася, і там і праваслаўныя былі, і мы этот вяночак згаварылі, яна навучыла іх на вяночку маліцца,
І мы на калідоры маліліся вяночак, закончылі, і яна потым кажа, я ўжо хацеў сказаць, ну все, мы памаліліся і благословіць, яна кажа, а слова нам скажыце, это ж як нядзеля, тут трэба казанне нейкае. І я там яшчэ і пару слоў павінен быў сказаць. Ну, от такі спосаб, бачыце, такі спосаб, нават калі б нікога іншага не было, аднаму можна было б, і інтэрнэт жа ж ёсць, паглядзець імшу, і самому памаліцца, вось. То есть, хто хоча, хто сапраўды хоча, той знаходзіць магчымасці, скажем так. І планаваць старацца свой адпачынак так, каб, можа быць, у той краіне быць, дзе ёсць доступ да касцёла, і гэта улічыць таксама. Вось. Таму ёсць аб'ектыўныя прычыны, яшчэ раз скажу, калі мы не на імшы і вымушаны працаваць. А часамі тых аб'ектыўных прычын няма, а мы ўсё адно гэтага не робім. Вось. Таму нядзелі і прадпісаныя святы. Для Божай хвалы гэтыя дні і для таго, каб пабыць сям'ёй. Таму касцёл часамі стараецца, асабліва дзе католікаў большасць у нейкіх краінах, стараецца уладам падказваць, што давайце ўсё-такі ў нядзелю, напрыклад, каб крамы не працавалі. У Польшчы ёсць нядзелі, дзе крамы не працуюць, магазины. Это для чаго это робіцца? Не толькі, каб касцёл маглі людзі пайсці, але каб маглі пабыць сям'ёю, бо у сям'і ж можа быць так, што бацька працуе сярод тыдня, панядзелак, пятніца, дзеці ходзяць у школу, а маці, напрыклад, у прадаўшчыцы працуе, яна працуе на выходныя, в суботу, нядзелю, тады, калі ў іншых выходныя, яны як бы мала кантактуюць самі з сабой. Вось у чым праблемы. Мы, конечно, не устанавливаем законы прадпісання ў краіне, але старацца і гэта улічваць, вось, каб пабыць разам, каб пабыць сям'ёй, супольны, можа быць, нейкі абед у нядзелю. Ёсць у нас такая схільнасць цяпер асабліва да такой ананімнасці, закрытасці, кожны сабой заняты сваім тэлефонам, за столом все сядзяць з тэлефонамі, вось, і каб гэтага старацца, каб гэтага не было, не нейкімі санкцыямі, пакараннямі, так не рабі, бо там у пекле згарыш. А пабыць разам, мы адна сям'я, выслухаць адзін аднаго, выгаварыцца, часамі это вельмі часамі нам гэтага не хапае. Вось, такая запаведь. У той раз мы пачалі з канца дапамагаць у патрэбах касцёла, і тут спачатку ў нядзелю святы удзельнічаць у святой імшы і не выконваць неабавязковую працу. Ёсць у нас яшчэ прадпісанне, прынамсі, раз у год спавядацца. Прынамсі, это не менш, чым раз на год. Я зноў кажу, кананічнае права – это мінімум, але што не значыць, што можна больш, і лепей, калі больш. Я думаю, што тыя, хто з вас, хто тут прысутнічае, то яны не раз на год спавядаюцца, а часцей. Гэта штосьці падобнае да прыбірання ў сваёй кватэры, ў сваім доме. Калі рэдка прыбіраць, то пыл неяк не заўважаецца, бруд не заўважаецца, мы прывыкаем да яго. А калі рэгулярна прыбіраць, то ўжо нават невялікі беспарадак заўважальны. Гэта можна, калі б у касцёле тут, напрыклад, мылі б там не раз на тыдзень, не некалькі разоў на тыдзень, а раз на месяц, то, можа быць, мы этого пылу б не заўважалі. Мы прывыклі, што ён ёсць. Але калі рэгулярна, нам уже становіцца прыемна, калі прыбрана. І тое самае з нашай душой. Калі рэгулярна ў ёй прыбіраем, рэгулярна ідзём да споведзі, то лепш атрымліваецца. Калі мы споведь правильно переживаем. Зноў жа запаведь, это чыста касцёльная запаведь, яна датычыць тых, хто мае ўжо 7 гадоў і больш. І дзе-то ў 7 гадоў цяпер, у савецкія часы было складана падрыхтавацца да сакраментаў. А цяпер мы рыхтуемся так, што дзеці недзе ў 7 гадоў пачынаюць хадзіць на падрыхтоўку, 2 гады рыхтуюцца і прыкладна там у 8 год прымаюць першую камунію. І вось з гэтага часу таксама яны ж прымаюць перад першай камунію першую споведь у іх. І з гэтага часу яны рэгулярна павінны спавядацца, як тым больш дарослыя людзі, раз на год мінімум, што не значыць, што можна больш.
Кажуць, што папа рымскі спавядаецца раз на 2 тыдні. Нам у семінарыі рэкамендавалі таксама раз на 2 тыдні. Але што можна сказаць з упэўненасцю, калі ёсць цяжкі грэх, пастарацца паспавядацца як мага хутчэй. Бо адна справа цяжкі грэх, які зроблены цалкам свядома, цалкам добравольна і датычыць сур'ёзнай матэрыі, непасрэдна парушае запаведь. Калі чагосьці з гэтага няма, то грэх лёгкі. Калі ёсць цяжкі грэх, старацца спавядацца адразу. Бо цяжкі грэх настолькі парушае нашы адносіны з Богам, нашае сяброўства з ім, што чалавек, які памрэ ў стане цяжкага граху, ён трапляе ў пекла. Той, які памрэ ў стане неадпушчанага цяжкага граху. А мы ж не ведаем, калі мы памром. Можа, маладыя, здаровыя, а заўтра у ДТП трапілі. Цаглінка на галаву звалілася. Цагліна. А мы не паспавяданыя. Это одно, другое зноў жа. Калі жывём з цяжкім грахом, прывыкаем, сумленне нас спачатку кусае, грызе, а потым перастае грызці. Мы прывыкаем да гэтага бруду. Мы можам сказаць, а і ўжо там і можа і спавядацца не будзем. Таму, каб не было, бо грэх это з чым можна параўнаць? З хваробай. І цяжкі грэх это цяжкая хвароба. Мы б не хацелі, калі б мы захварэлі, жыць у цяжкай хваробы. Як мага хутчэй выздаравіць, да доктара. Хоць і да доктара баімся ісці. Але так нармальна павінна быць. Да доктара, што ён нам выпіша, тыя лекі прымаць. Вось. Таму, як бы мінімум раз на год, але старацца часцей і асабліва, калі ёсць цяжкі грэх. Што яшчэ тут можна сказаць? Як споведь наша выглядае? Трэба выканаць умовы. Тыя, хто рыхтаваўся там у дзяцінстве ці ў дарослым узросце, нам казалі, напэўна, як трэба спавядацца, што трэба. Споведь пачынаецца з таго, я ж павінен ведаць, чаго я спавядаюся. Значыць, я павінен успомніць свае грахі. Это называется рахунак сумлення. По-руску это называть испытание совести. Як я іду да лекара, я называю сімптомы хваробы, што мне баліць, як эта хвароба праяўляецца. Так і тут я павінен трошку падумаць і не стоячы, можа быць, чарга да спавядніцы, да канфесіянала, і я там стану 10-м і буду цяпер думаць, што ж я там награшыў. А тут ужо і чарга моя падышла, і толкам не прыдумаў. Найлепш ўжо рахунак сумлення пачаць дома, у спакойнай атмасферы, без паспешлівасці. Найлепш, конечно, не ведаю, напэўна, немного людзей так паступае, але это самы лепшы выхад. Рахунак сумлення рабіць кожны дзень увечары, напрыклад. Падумаць, што сёння за дзень было. І добрага, і дрэннага. Грахі гэта ж не толькі нейкі учынак дрэнны зроблены, слова дрэнна сказанае, думка дрэнная, якую я развіваў. Але, напрыклад, а што з тым добром, якое я мог зрабіць, а не зрабіў? Мы, калі пачынаецца імша, звычайна такой формулай спавядаюся. Спавядаюся Богу Всемагутны, вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкой, словам, учынкам і занядбаннем. Што такое занядбанне? Калі бы паглядзелі ў рускі тэкст, там было б напісана «неисполнением долга». Як на рабоце не выканаў свой абавязак, у школе падчас вучобы, свайго абавязку як вернік, як парафіянін, як грамадзянін, як бацька, як дзеці. Вось. Много у нас тут таких сфер, дзе, можа быць, мы не выконваем свае абавязкі належным чынам. Неисполнение долга. Вось это занядбанне. Ці ў гэтым мы спавядаемся. Тое добро. Можа быць, рахунак сумлення пакажа мне, што я раблю добрыя крокі. Адважваюся больш рабіць добра, чым я рабіў гэта раней. Вось.
Добро, бо мы живем не з думкай і не з місіяй, каб не грашыць. Мы живем з думкай, каб рабіць добро. Калі я жыву з думкай толькі б не грашыць, то маё жыццё ўсё адно становіцца пустым. Я не грашу, і граха ў іх няма, але і добра няма ў маім жыцці, і нейкі грэх зноў паяўляецца пастаянна. Я жыву з думкай, як мага больш рабіць добра. Тады зла становіцца менш. Я перастаю да яго быць схільным. Я добро пачынаю любіць. Так як у нас ёсць добрыя прывычкі, мыць рукі, чысціць зубы. Гэта добрая прывычка. Калі я раблю добро, это заўважаю ў рахунку сумлення, то тады я на добрым шляху. Вось. Таму выпрабоўваць сваё сумленне варта. Можна хоць кожны дзень, які я раблю добрыя ўчынкі, кепскія, якое добро я зраблю, якое зло. І што тут яшчэ хочацца сказаць пры гэтым рахунку сумлення? Што часта мы спавядаемся і ацэньваем як цяжкія грахі, такія грахі, якія нам найбольш эмацыянальна баляць. Непрыемныя, выклікаюць непажаданыя эмоцыі. У нас хтосьці там абругаў нас у краме, ну то мы там, можа, пасварыліся з гэтым прадаўцом. Ну, это так непрыемна было, і мы цэлы дзень за тым ходзім, но это вот мы помнім, это на споведзі скажам. А магчыма, што мы робім нейкае вялікае зло, і да яго прывыклі, напрыклад, яго не заўважаем. Яно так эмацыянальна ў нас не адгукаецца, што не значыць, што яно перастае быць вялікім злом. Не эмоцыі тут паказчык, што большае зло, што меншае, а тое аб'ектыўна пастарацца падумаць, калі это прама парушае запач, то штосьці сур'ёзнае, то это вялікі грэх, цяжкі. Калі у нас ёсць сумненне, ці цяжкі грэх, ці лёгкі, лепш на споведзі это вызнаць, каб потым не думаць, а споведь была сапраўдная ці не. І спавядаемся, прынамсі раз на год, калі нам ужо больш за 7 год. У рахунак сумлення пачынаем яшчэ раней, чым мы ідзём да споведзі. Мы павінны на споведзі назваць усе цяжкія грахі яшчэ не адпушчаныя. Калі мы свядома ўтаім, то споведь тады несапраўдная, дадаём на сваю душу яшчэ адзін грэх, які называецца святататства. Можна, канешне, у сваіх грахах, тым больш цяжкіх, непрыемна прызнавацца. Мы ж не хваліцца прыйшлі. Але святара не трэба саромецца. Святар, чым больш мы служым, ну, там, хтосьці год, 2, 10, 15, нас ужо вы нічым не здзівіце, я вам так скажу. Нічого нового ви тут на зямлі не выдумаеце. І сповідаєтеся ви Богу, а святар слухай, навошта святар, яго прысутнасць, чаму нельга адразу Богу штосьці сказаць. Ну, самі падумайце, нават псіхалагічна, калі б мы штосьці зрабілі кепска якому чалавеку, прыйсці яму сказаць, прабач мяне за гэта, это патрабуе пераступіць праз сябе, это будзе мець эфект, это запомніцца. А так можна просто сказаць, ну, Божа, прабач мяне. Чым вось пераступіць праз сябе і ў прысутнасці святара прызнацца. Але функцыя святара тут больш складаная, больш важная. І ён, як прадстаўнік касцёла, аб'ектыўна ацэньвае. Той, хто эмацыянальна не ўцягнуты ў эту сітуацыю, аб'ектыўна ацэньвае, ці чалавек у дадзенай сітуацыі можа атрымаць адпушчэнне грахоў. Бо, магчыма, ён прыйдзе да споведзі і бачна будзе, што ён нешта ўтойвае. І святар не дасць яму адпушчэння. Альбо задасць нейкія пытанні, ага, немагчыма даць адпушчэнне. Аб'ектыўна, як прадстаўнік касцёла, яго тут місія вось такая. Езус дае сваім апосталам, што пераходзіць на святароў, уладу ключоў, што звяжацца на зямлі будзе звязана ў небе, што развяжацца на зямлі будзе развязана ў небе. І святары карыстаюцца ад улады не у такім сэнсе, што ты мне падабаешся, табе адпушчу грахі, а ты мне не падабаешся, табе не адпушчу. Святар ведае аб'ектыўна, хто выканаў патрабаванне да споведзі, таму адпускаем грахі. Хто не выканаў, таму грахі затрымліваем.
Вось таму нельга ўтаіць грэх цяжкі на споведзі. Адна справа, калі мы забылі і не сказалі, это не ўтаілі. Тады на споведзі наступнай можна сказаць, што там вот я забыўся, але споведь была сапраўдна. А іншая справа, калі мы не назвалі наўмысна. Усе грахі, якія яшчэ не адпушчаныя. У чалавека, каб ісці да споведзі, павінна быць шкадаванне за грахі. Ён павінен шкадаваць, што ён так паступіў. Бо не можа быць адпушчаны грэх, калі мы ў когось просім прабачэння, там прабач мяне, а самі думаем, так табе і трэба, не? І штосьці падобнае ў споведзі. Павінна быць шкадаванне за грахі. Шкадаванне за грахі дасканалае тады, калі мы шкадуем за грахі, што мы парушылі Божую любоў, Божую дабрыню да нас. Ён да нас такі добры, а мы зрабілі нейкі грэх. Не ўсе маюць это дасканалы жаль за грахі. Мы да яго расцём, можа быць, усё жыццё. Бываюць жаль за грахі па іншых матывах. Можа быць, я баюся, што Бог мяне пакарае, што я траплю ў пекла. Такого жалю за грахі дастаткова, таксама недасканалага, каб ісці на споведь. Але калі б мы паміралі, а святара побач не было, і ў нас бы быў дасканалы жаль за грахі, то грэх бы нам цяжкі адпусціўся. Калі ў нас ёсць дасканалы жаль за грахі, да яго варта расці, што я пакрыўдзіў Божую любоў. І далей, што мы называем грахі, святар можа сказаць нейкую навуку, прызначае пакуту. Эта пакута бывае розная, святар стараецца арыенцироваться, што за чалавек перад ім, што за грахі ў яго, але да выканання прызначанай пакуты належыць таксама тое, што мы павінны пастарацца выправіць шкоду, якую нанеслі сваім грахом. Укралі ў кагосьці нейкую рэч, яе вярнулі. Ці чыёсьці добрае імя парушылі, пастарацца сказаць іншым, што это было неправда. Насколькі это магчыма адкруціць назад? Як слово паляцела, то его уже так не вернеш. Пастарацца выканаць шкоду, выправіць шкоду, нанесеную сваім грахом. Это належыць таксама да умоў споведзі. І пастанавіць больш не грашыць. Каб можа пазбягаць нейкіх сітуацый, нейкіх людзей, каб больш не грашыць. І гэтак далей. І старацца пакуту выканаць як мага хутчэй, бо потым забываецца эта пакута. І што з пакутай яшчэ я хацеў сказаць, што калі мы забыліся, не зразумелі, якая пакута, то святара варта перапытаць. Я можа, не ведаю этой малітвы, што вы мне сказалі, кепска пачуў. Калі ўсё ж такі так сталася, што забылі пакуту, пашлі на імшу, час прайшоў, забылі пакуту, то неправільна было пайсці да святара і сказаць, што вы мне за пакуту там давалі. Адно, што ён уже это забыў, хутчэй за ўсё, а другое, для святара все, што было там в спавядніцы, там і засталося. Ён не можа это ніяк выкарыстоўваць эту інфармацыю, ніякую інфармацыю. Поэтому трэба тады самому сабе прызначыць пакуту, калі мы забыліся, што нам святар сказаў, у залежнасці ад цяжкасці сваіх грахоў, і на споведзі наступны раз сказаць, што я на споведзі быў тады і тады, забыўся пакуту, выканаў, сам сабе прызначыў такую-то літанію згаварыць, это згаварыў, грахі ў мяне цяпер такія і такія. І старацца гэтага трымацца. Яшчэ, на сёння мы сказалі пра касцёльную запаведь, быць на імшы ў нядзелю і святы, не выконваць неабавязковую працу і прынамсі раз на год спавядацца. Яшчэ нам дзве застануцца запаведзі пра камунію раз на год і пра пост. Наступныя дзве суботы мяне не будзе, дзве падряд. Таму канікулы у вас, як это сказаць. Кніжку ўзялі у руку, катэхізіс, пачытаць. Я не загадваю, не задаю нейкія канкрэтныя старонкі. Чым больш пачытаеце, можа нават некалькі разоў,
А можа нейкае пытанне ўзнікне, падыдзеце потым ці перад і зададзіце. Ну 2 суботы падрад мяне не будзе. Дзякуй, давайте помолимся, калі ласка. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Ксёндз Ігар спавядае, хто ў споведзі даўно не быў, калі ласка, да ксёндза Ігара.